Чацвер, 14 лістапада. Вітаю, шановне гаспадарства. З вами Вітаў Ціўчык. Запрашаю на Белсадзум. Дзе Статкевіч, дзе Ціханаўскі, Бабарыка ды іншыя палітвязні. Пытанні да рэжыму пасля сустрэчы бацькі з Марыяй Калеснікавай. Крывавая крывадушша. Як беларускія ўладальнікі заводу ў Латвіі пастаўляюць чыпы для расійскага войска. Новае расследаванне Бюро медыа. Уручча раніцай без электрычнасці. Аварыя ў сталічным раёне. Сваякам Марыі Калеснікавай забаранілі каментаваць сустрэчу з палітзняволенай. Пра гэта пасля спаткання расказаў бацька. Александр Калеснікаў паведаміў выданню Associated Press, што ягоная дачка, цытата, «у адносна нармальным стане». Рэжым дазволіў кароткую сустрэчу толькі пры ўмове, што Александр Калеснікаў не раскрые ніякіх іншых падрабязнасцяў. Таксама бацька палітзняволенай паведаміў, што яны з Марыяй абмяркоўвалі магчымасць звароту да Лукашэнкі з просьбай наконт памілавання. Спатканне з дачкой Александр Калеснікаў атрымаў 12 лістапада. Да гэтага ад Марыі Калеснікавай не было ніякіх вестак больш за 600 дзён. Да сям'і даходзіла інфармацыя, што Марыя схуднела да 45 кілаграмаў пры росце 175 сантыметраў. Родныя хваляваліся за ейнае жыццё і здароўе. Пра тое, што Калеснікаву пакінулі ў рэжыме інкамунікада, Лукашэнку нядаўна нагадваў журналіст BBC Стыў Розенберг. Былы палітвязень, які пайшоў на супрацу з рэжымам, Роман Пратасевіч, сцвярджае, што нібыта скарыстаўся сваімі кантактамі, каб просьба Калеснікава пра спатканне з дачкой дайшла да Лукашэнкі. Выданне «Люстэрка» запытала ў Пратасевіча, ці пусцяць адвакатаў і родзічаў да палітвязняў Мікалая Статкевіча, а таксама Віктара і Эдуарда Бабарыкаў. На што Пратасевіч адказаў, што, цытата, займаецца пытаннем. Сувязі з гэтымі палітвязнямі, як і з Максімам Знакам, Сергеем Ціханаўскім ды Ігарам Лосікам, таксама няма больш за 600 дзён. А з намі на сувязі праваабаронца з ініцыятывы «Дысідэнт BY» Марына Касінерава. Марына, вітаю. Прывітанне. Александру Калеснікаву забаранілі распавядаць пра падрабязнасці сустрэчы з яго дачкой, палітзняволенай Марыяй Калеснікавай. Такая была умова гэтага спаткання, і разам з тым спадар Александр змог агучыць, што яны з Марыяй разважаюць пра напісанне прашэння аб памілаванні. Ну, як вось гэтыя два факты судатыкаюцца, то бок падрабязна распавесці пра сустрэчу нельга, але вось такі факт агучыць можна. Ну, я думаю, гэта спланаваная такая кампанія, якую ладзіць у тым ліку Лукашенко, выкарыстоўваючы палітычных вязняў. Я думаю, што гэта не здарма, і шмат хто пра гэта выказваўся ўжо, і ў СМІ гэта пісалі, што як бы гэта навіна таксама была апублікавана ў гадавіну забойства Романа Бандарэнкі. То бок гэта таксама не выпадкова, гэта частка такой інфармацыйнай вайны, каб перабіць пэўныя як бы тэзісы, пэўныя наратывы, пра якія кажа грамадзянская супольнасць у выгнанні. Вось, каб усе пабачылі, усі, як бы вядома, што рады, што Марыя жыва, здарова, выглядае адносна добра таго, як можа чалавек выглядаць у зняволенні. Вось, але, вядома, ўлада мае свае мэты на гэта. І як бы тое, што выклалі і запіс з ейнай бацькай, відна, што відаць, што ён сидзіць у машыне, невядома, хто там ёсць побач. Вельмі складана каментаваць, наколькі чалавек кажа тое, што ён сапраўды жадае сказаць. Ведаем таксама, што спадару Александру, каб сустрэцца з дачкой пасля 600 дзён невядомасці, адсутнасці камунікацыі, трэба было напісаць прашэнне на імя Лукашэнкі, то бок на такую падставовую нейкую рэч, як проста сувязь з дачкой, аказваецца, трэба у Лукашэнкі цяпер прасіць. Наколькі вось гэта ўвогуле сітуацыя такая ахавая, маразматычная, і ці ўвогуле сам рэжым усведамляе нават, у якім ён святле перад усім светам, калі нават дзеля гэтага патрабуе, я не ведаю, яны лічаць, што гэта, не ведаю, прыніжэнне ці што, каб напісаць просьбу да Лукашэнкі, каб можна сустрэцца было з дачкой. Я не думаю, што тут свет можа гэта прааналізаваць, хутчэй гэта пасыл неяк да беларускага грамадства, і, вядома, гэта чарговае дно дна, як кажуць, бо сапраўды вельмі маразматычная сітуацыя, бо любому зняволенаму па як бы правілах положена проста, па ягонаму рэжыму положена перадачы, званкі,
сустрэчы са сваякамі блізкімі. І тое, што людзі вымушаны звяртацца да Лукашенка з гэтай просьбай, гэта абсурд. І тое, што людзі вымушаны пасля гэтага казаць, што варта напісаць, каб табе гэта дазволілі зрабіць. Але гэта звычайнае права нават зняволенага чалавека пабачыцца са сваякамі. І Пратасевіч казаў нам там у інтэрв'ю, ён люстэрку, пэўна, яго даў, што ён звяртаўся з такімі прапановамі да сваякоў іншых зняволеных, і пакуль мы не бачылі гэтых спатканняў, мажліва, людзі не пагадзіліся на такія умовы і лічаць усё ж такі, што гэта права і ты не мусіш гэта рабіць. То бок гэта такія маніпуляцыі з боку рэжыму. Ты гэта зрабіў, і падрыхтоўка да ўсіх гэтых выбараў паказаць, што Лукашенка, ён такі лаяльны нават да апанентаў рэжыма і можа дазволіць спатканне са сваякамі. Нягледзячы на тое, што паралельна з гэтым людзі знаходзяцца ў рэжыме інкамунікада. Як мы кажам, зараз праваабаронцы спрабуюць увесці тэрмін у больш шырокі такі абіход гвалтоўныя знікненні. Тое, што гэта на момант да таго, як мы пабачылі Марыю Калеснікаву на фота, гэта былі відэо падкрэпленыя, то 8 чалавек знаходзіліся ў гэтым рэжыме. Сама Марыя больш за 1,5 гады не мела ніякай сувязі са знешнім светам. І гэта поўнае нарушэнне правоў чалавека, ейных правоў. І зараз застаецца яшчэ 7 чалавек, якія не маюць ніякай сувязі ні са сваякамі, ні з адвакатам, ні з якім знешнім светам. Гэта сапраўды такія, проста не ведаю, як назваць інакш, як людажэрскія такія метады рэжыму. І мы бачым, што з аднаго боку сапраўды некаторыя людзі выходзяць на волю, і гэта сапраўды вельмі добра, таму што ніхто не вінаваты не павінен знаходзіцца ў турме, тым больш у такіх умовах, як у Беларусі. Аднак мы бачым таксама і вельмі дрэнныя навіны пра палітвязняў. Вы згадалі Паліну Шарэнду-Панасюк, яна ўжо практычна пайшла на 3-е кола пекла. Нягледзячы на тое, што там прапаганда нешта прымушала яе казаць, і ўсё роўна пакінулі за стенках. Таксама няма ўжо месяц інфармацыі пра Александра Францкевіча. Людзі нават не ведаюць праваабаронцы, дзе ён знаходзіцца. Ведаем, што распачынаецца суд над Александром Арановичам, які ўжо меўся выйсці на волю, і зноў яго хочуць пакінуць за кратамі. З чым звязаныя, на вашу думку, усе гэта такія целарухі сістэмы, што нібыта яны адпускаюць людзей некаторых, а з другого боку новых людзей арыштоўваюць і яшчэ большы часам ціск прымяняюць у дачыненні да тых палітвязняў, якія ўжо знаходзяцца за кратамі. Так, зараз вернуся да гэтага пытання, пракаментую. Хачу проста дадаць той момант, што так, людзей адпускаюць, гэта добра, што яны знаходзяцца дома, але мы фіксуем тое, што пераслед працягваецца. То бок тыя людзі, якіх нібыта мілуюць, сапраўды не застаюцца вольнымі у такім прамым сэнсе слова, што іх пераслед не скончваецца на гэтым. Людзей прымушаюць супрацоўнічаць са спецслужбамі. То бок мы маем такую інфармацыю, гэта не пра аднаго чалавека дадзеныя, што іх там прымушаюць падпісваць паперы, тое, што яны будуць супрацоўнічаць, даваць інфармацыю, пісаць розным праваабарончым арганізацыям, гуманітарным фондам, умоўна так кажучы, садзейнічаць раскрыццю схемаў дапамогі нейкай, як там мы дапамагаем людзям унутры Беларусі. То бок людзі знаходзяцца ў такіх закладніках, яны вымушаны прадастаўляць інфармацыю, яны вымушаны пісаць, яны таксама мусяць згаджацца на гэтыя прапагандысцкія відэа. Напрыклад, як там той же Пратасевіч паехаў у Бярэсце, напэўна, і зняў відэа пра тое, як чалавеку добра жывецца пасля гэтага. Напэўна, гэта таксама адна з умоваў вызвалення. Я не магу казаць, што гэта ўсіх татальна на 100%, але большая частка сапраўды з гэтым сутыкаецца. Яны мусяць там працаваць на дзяржаўных нейкіх прадпрыемствах, яны мусяць сустракацца заўсёды, даваць нейкія справаздачы гэтаму. І яны не мусяць выязджаць з краіны, яны мусяць паказваць, што ў іх усё добра. То бок людзі нефармальна застаюцца у такіх закладніках, і гэта вельмі жудасная сітуацыя. Акрамя гэтага, людзі сапраўды падвяргаюцца гэтым спагнанням і бясконцаму тэрміну па 411 артыкулу. Як вы згадалі слушна Арановича, якога зараз судзяць. Так на волю не выйшаў Павел Спіран, які быў аўтарам розных відосаў, блогер. Яго, пэўна, у дзень нават вызвалення, калі ён мусіў выйсці, на яго завялі крымінальную справу і перазатрымалі. І мы ведаем зараз як мінімум 3 чалавек, якія ўжо 3-й раз падвяргаюцца крымінальнай справе па 412 артыкулу. Гэта Паліна Шарэнда, якую ўжо асудзілі там на 1 год і 1 дзень зняволення, наколькі гэта цынічна гучыць.
Гэта Вікторыя Кульша, якая таксама ўжо будзе трэці раз асуджаны. І зараз стала вядома, што на Мікіту Емельянова, які быў асуджаны ў 19 годзе, таксама ўзбуджаная яшчэ раз 411 артыкул. І то бок хлопец мусіў вызваліцца праз 9 месяцаў, то бок летам мусіў апынуцца дома, але ён не апынецца, на яго ўзбуджана чарговая справа. Гэта ўжо 3 чалавекі, які трэці раз падвяргаюцца вось такому бясконцаму тэрміну, так, які можна прадаўжаць кожны год. І чаму гэта затрыманні таксама штодзённы? Мы атрымліваем жудасную інфармацыю пра тое, што вось гэтыя рэйды, якія былі ў кастрычніку, людзі падвяргаюцца таксама такім збіццям, як былі ў 20-м годзе. То бок мы бачылі гэтыя фотаздымкі і відэа тых людзей, якім давялося быць затрыманымі, яны проста ўсе сінія. Яны здымалі пабоі, гэта ўсё сіні твар, сінія рукі, ногі, гэта просто такі гвалт над людзьмі, жудасны. Таксама гэта страшныя артыкулы, такія як змена дзяржаве, 357 артыкул, то бок людзей затрымліваюць па такім вельмі сур'ёзных артыкулах. І для чаго гэта робіцца? Напэўна, дзяржава проста ўжо, яна мусіць захаваць тую сітуацыю, якая ёсць. То бок і зараз рэжым спрабуе такі перавярнуць гэтую старонку тым, чым ён займаецца, паказаць аднаго боку, што ён вось дае там спатканне, што вось ён балатуецца, што вось нібыта Лукашенка гэта гарант міру, таго, што ён не дапусціць уступлення там Беларусі ў вайну, што ён зноў-такі разгортваецца вось гэта ягонае пазіцыяніраванне таго, што вось ён адзіны, хто гарантуе мір, бяспеку і ўсё такое. Вось. І з іншага боку Лукашенка спрабуе ўсё ж такі захаваць вось гэта сваё права рэпрэсаваць незаўгодных. І гэта вельмі складанае пытанне, як нам гэта рэагаваць, бо мы жадаем аднавіць правы чалавека ў Беларусі, мы жадаем, каб спыніліся гэтыя рэпрэсіі. Вось. Але, на жаль, вось частка гэтай прапаганды, вось на якую накіравана вось гэта інфармацыйная вайна з боку Лукашенка, яна таксама, на жаль, працуе, бо яна працуе вельмі тонкай з балючай тэматыкай палітвязняў, жыццём людзей. І гэта працуе, таму гэта ўплывае на людзей, вы можете самі бачыць, што сапраўды многія гатовы на любыя умовы для таго, каб толькі выпусцілі людзей. Усё гэта нагадвае дзеянні тэрарыстаў і закладнікаў. І там таксама, калі гаворка ідзе пра свабоду, пра здароўе, пра жыццё людзей, то часта людзі гатовыя на многія умовы. Марына, дзякуй вялікі, што далучыліся да праграмы Белсадзум. З намі на сувязі была Марына Касінерава, праваабаронца з арганізацыі «Дысідэнт Бівай». Генштаб Украіны запэўнівае, што расійскай арміі не ўдалося ўвайсці ў Купянск на Харкаўшчыне, і горад застаецца пад кантролем ЗСУ. Пры гэтым частка расійскіх вайскоўцаў была пераапранутая ва ўкраінскую форму. Гэта парушае законы і правілы вядзення вайны і ёсць ваенным злачынствам. Іншыя падзеі ў Беларусі і свеце ў нашым аглядзе. Літоўская рэспубліка скасоўвае дамову з Беларуссю аб падвойным падаткаабкладанні даходаў. Адпаведны законапраект, распрацаваны міністэрствам фінансаў, ухваліў напярэдадні ўрад краіны. Раней такую дамову дэнансавалі з Расіяй. Таксама Сейм Літвы падтрымаў у другім чытанні законапраект наконт дэнансацыі пагаднення з Беларусю аб супрацы ў барацьбе з парушэннямі мытнага заканадаўства. У Аўстрыі пашпарты замежнікаў упершыню выдалі беларусу і беларусцы, паведамляе тэлеграм-канал Народнай амбасады Беларусі. Раней такой практыкі для нашых сухграмадзянаў не было, а ў рэдкіх выпадках даказанага пераследу беларусы атрымлівалі статус уцекачоў. Напярэдадні стала вядома, што першы пашпарт замежніка выдалі і грамадзяніну Беларусі ў Швецыі. Ля Вярхоўнага суда Бразіліі прагрымелі 2 выбухі. Першы выбух адбыўся ў багажніку аўтамабіля на паркоўцы, прылеглай да будынку суда. Праз 20 секундаў пачуўся другі выбух. Загінуў мужчына, які паводле гарадскіх уладаў арганізаваў выбухі і спрабаваў трапіць у будынак. Інцыдэнт адбыўся за 5 дзён да сустрэчы сусветных лідараў Вялікай двадцаткі ў Рыа-де-Жанейра і афіцыйнага візіту ў Бразілію прэзідэнта КНР Сі Цзіньпіна. У жыхароў Менскага мікрараёну Уручча з раніцы з'явіліся праблемы з электрычнасцю. Інфармацыю пра перабоі змяшчалі ў садсетках жыхары шэрагу вуліцаў у паўночнай частцы раёну. Паводле выдання Мінск-новасці, прычынай адсутнасці напружання сталася адключэнне высакавольтнай кабельнай лініі. Пры гэтым адзначаецца, што сацыяльна значныя аб'екты не пацярпелі. З Менску ў Мюнхен пачне хадзіць аўтобус. Паводле Менск-трансу рэйс з'явіцца ў раскладзе з 6 снежня. З беларускай сталіцы аўтобус будзе выходзіць у пятніцы, з Мюнхену ў нядзелі. Маршрут праходзіць праз
Берлін і Нюрнберг шлях зойме ў пасажыраў больш за сотні. Да прымусовай пасадкі самалёту Ryanair у траўні 2021 у Мюнхен з Менску 4 разы на тыдзень лёталі самалёты Белавіі. Рэйс займаў 2 гадзіны. Спадарства, яшчэ больш інфармацыі, відэа, фотаматэрыялаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, перайшоўшы ў яго праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама запрашаю на нашу інтэрнэт-старонку bielsat.eu. Але перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Санкцыі ёсць, але не заўсёды закранаюць тых, каго трэба. Бюро медыа разам з латышскім выданнем «Рыбалтыка» і латышскім радыё выявілі, што беларускія ўладальнікі заводу ў Латвіі прадавалі ў Расію мікрасхемы, неабходныя для вайсковых дронаў. Сергей Хвалько разам з партнёрамі, сярод якіх і грамадзянін Латвіі, запусціў завод для вытворчасці мікрасхемаў у 2006 годзе ў Даўгаўпілсе. Кампанія SMD Baltic мае падаткавыя льготы ў Латвіі і атрымлівае падтрыманне ад Еўразвязу. З 2021 года кампанія SMD Buy на чале з тым жа Сергеем Хвалько дзее і ў беларускім індустрыяльным парку «Вялікі камень». З пачаткам поўнамаштабнай вайны супраць Украіны SMD Baltic публічна асудзіла ваенную агрэсію і заявіла, што перастала прымаць замовы з Расіі да Беларусі. Але расследавальнікі выявілі, што беларускія ўладальнікі латышскага заводу наладзілі схемы пастаўкі мікрасхемаў у Расію. Гэта і ўласная прадукцыя, і амерыканскія мікрасхемы. Сярод іх пакупнікоў, напрыклад, буйны вытворца беспілотнікаў «Геоскан», да якога мае дачыненне дачка Пуціна Кацярына Ціханова, ды фірма з Екатеринбургу «Реглаб», што супрацоўнічае з вытворцам танкаў «Уралвагонзавод». На гэтых пастаўках, паводле расследавання, бізнэсоўцы зарабілі больш за $2,5 мільёна. Спадарства, з намі на сувязі журналіст бюро медыа Алесь Ярашевіч. Спадар Алесь, вітаю вас. Добрый дзень. Першае пытанне, уласна, калі мы кажам вось пра гэты бізнес, які вы апісваеце ў сваім расследаванні, як такое ўвогуле магчыма, што тыя самыя асобы валодаюць прадпрыемствам у Латвіі, фірмамі ў Беларусі і ў Расіі адначасова і, ў прынцыпе, займаюцца той самай прадукцыяй? Ну вот мы самі здзівіліся, што так адбываецца, бо там Сергей Хвалько, гэта як бы асноўны там чалавек у гэтай ўсёй кампаніі, ён давно, в прынцыпе, працуе на гэтым рынку, займаўся спачатку продажам мікрасхема, потым ён разам з партнёрамі наладзіў уласную вытворчасць у Даўгаўпілсе, у суседняй Латвіі. Яны там з 17-го года працуюць, так? І гэта прадпрыемства, яно SMD Baltic, яно з'яўляецца, уваходзіць у латгальскую асобую эканамічную зону, бо Латгалія гэта такі, даволі дэпрэсіўны рэгіён, і там, каб развіваць высокатэхналагічныя вытворчасці, то прадпрыемствам даюць ільготы. І такія ільготы атрымаў вот этот завод SMD Baltic, і таксама яны маюць падтрымку ад Еўразвяза на развіццё і вытворчасць высокатэхналагічнай прадукцыі. І калі пачалася вайна, то ў іх на сайце з'явілася такая абвестка вялізная на ўвесь экран, што мы супраць вайны Расіі ва ўкраіне і перасталі прымаць замовы з Беларусі і Расіі. Але апынулася, што насамрэч ва ўладальнікаў гэтага завода, гэта беларусы і таксама латышы, яны маюць шэраг кампаній у Беларусі і ў Расіі, праз якія яны наладзілі адначасова пастаўкі мікрасхем у ваюючую Расію. Яны робяць гэта таемна, пра гэта не распавядаюць і гэтак далей. І адна з такіх кампаній, якая займаецца гэтымі пастаўкамі, яна называецца Мікрамаунт. Яна таксама знаходзіцца ў асобай эканамічнай зоне, якая Вялікі камень, дзе прадпрыемствы маюць шэраг ільготаў. Яны там наладзілі вытворчасць, і вот давно ўжо займаюцца пастаўкамі электронных плат у Расію, і іх буйны кліент – гэта такі расійскі буйны вытворца дронаў, які называецца Геоскан, і ў гэтай кампаніі ёсць доля ў фонда, які ўзначальвае дочка Пуціна Кацярына Ціханова. Гучыць гэта надзвычай сенсацыйна, але ці мы можам наўпрост правесці такую вось нейкую лагічную лінію, што ў Латвіі ёсць завод, які атрымаў падтрыманне да Еўрапейскага звязу, і гэтым заводам валодаюць беларусы, і прадукцыя гэтага самага заводу трапляе ў Расію
у кампанію, якая часткова кантралюецца дачкой Пуціна? Ну, на жаль, у нас таких дадзеных няма. Мы ведаем, што латвійская кампанія СМД Балтык, той самы завод, які вырабляе мікрасхемы, яна да вайны просто шчыльна працавала з Расіяй, пастаўляла розную сваю прадукцыю, у тым ліку мікрасхемы напрост у Расію. Яны працавалі альбо там, ну, як правіла, яны працавалі праз кампаніі-пасярэднікі, якія імі ж былі створаны там у Смаленску і ў іншых гарадах, і потым ужо далей перапрадавалі сваю прадукцыю. Але калі пачалася вайна, то гэтыя наўпроставыя пастаўкі з Латвіі ў Расію яны спыніліся і пайшлі пастаўкі праз пасярэднікаў, праз кампанію ў Беларусі. Таму мы не можам адназначна сцвярджаць, што тыя схемы, мікрасхемы, якія былі выраблены ў Латвіі, яны патрапілі у Расію, напрыклад, для вытворца дронаў Геаскана. Але мы бачым, што, напрыклад, да вайны палова прадукцыі гэтага латвійскага завода, яна якраз такі ішла ў Расію. І зараз я гляджу на фінансавыя паказчыкі гэтага латвійскага завода, і яны на фоне вайны там у 22-м, у 23-м годзе вельмі моцна выраслі. Канешне, яны маглі знайсці кліентаў дзе-небудзь у Еўропе, і пастаўляць тыя схемы еўрапейскім розным там прадпрыемствам, але маглі, можа, і нейкім таемным спосабам наладзіць гэтыя пастаўкі ў Расію, скажем так, у абыход санкцый, але гэта толькі мае спекуляцыі і здагадкі. Ну вось нібыта ёсць жа ж захад, ёсць нібыта магутныя санкцыі. Беларусы, можна, забаранілі нават на аўтамабілях з беларускай рэгістрацыяй ездзіць па Латвіі. І тут усплываюць такія факты, такія здагадкі, такія вось нейкія лагічныя ланцужкі. Няўжо улады ў Латвіі такіх рэчаў не заўважаюць? Як увогуле да вашага расследавання, можа быць, ужо аднесліся латвійскія органы? Нашыя калегі з Рыбалтыкі, з якімі мы разам працавалі над гэтым расследаваннем, яны рабілі запыты ў розныя дзяржаўныя установы з Латвіі. Напрыклад, у тую ж латгальскую асобую эканамічную зону, задавалі ім розныя пытанні, то там адказалі так, што мы праверылі, ці знаходзіцца завод і ягоныя ўладальнікі пад санкцыямі, але не знайшлі інфармацыі, што гэтыя людзі знаходзяцца пад санкцыямі альбо кампаніі. І гэта сапраўды і так, а даваць ацэнку таму, што тыя ж асобы, якія валодаюць заводам у Латвіі, яны ж маюць іншыя кампаніі там у Беларусі, у Расіі, праз якія пастаўляюць мікрасхемы, мы не можам, гэта не наша кампетэнцыя. Мы таксама звярталіся, калегі нашы звярталіся да фінансавай выведкі Латвіі, і яны далі такі, адпісаліся, сказалі, што, на жаль, мы вам не можам ніякай інфармацыі на гэты конт паведаміць, там, бо мы маем, бо яны маюць на гэта права, то это нейкая таямніца, чым яны займаюцца і гэтак далей. Адзіны, хто з намі пагаварыў, гэта кіраўнік латвійскай гандлёва-прамысловай палаты Яніс Эндзінш, і ён сказаў, што ён праверыў спачатку, ці знаходзіцца кампанія СМД Балтык, ці з'яўляецца яна сябрам гандлёва-прамысловай палаты. Ён сказаў, што не з'яўляецца, і потым сказаў, што калі гэта так, сапраўды так, пра што вы распавядаеце, то так не мусіць быць, так не мусіць быць, і што гэтым павінны заняцца праваахоўныя органы Латвіі, бо Латвія, яна падтрымлівае Украіну, і трэба прымаць усе захады, каб аслабіць Расію, мы ведаем, што гэтыя мікрасхемы якраз такі трапляюць там да вытворцы дронаў. І ён сказаў, што яны, напрыклад, нават выключаюць з гандлёва-прамысловай палаты Латвіі кампаніі, якія проста пастаўляюць у Расію любую прадукцыю. То бок з іхняга пункту гледжання гэта неэтычна. Яны такія арганізацыі, такія фірмы латвійскія, якія працуюць з Расіяй, яны іх выключаюць з гэтай гандлёва-прамысловай палаты. Такая сітуацыя. Я спадзяюся, што проста трэба яшчэ крыху часу, і, можа быць, яшчэ іншыя дзяржаўныя органы з Латвіі пасля выхаду нашага расследавання адгукнуцца неяк. Паводле вашага расследавання, вось вы знайшлі некалькі такіх лічбаў, якія сапраўды ўражваюць, калі мы кажам пра кампаніі, звязаныя з Сергеем Хвальком і яго партнёрамі. У прыватнасці, выручка кампаніі Sky Global за мінулы год вырасла ў 70 разоў, да 13 мільёнаў даляраў.
Мікрамаунт павялічыў абароты ў 12 разоў да 14 мільёнаў даляраў. І агулам на пастаўках заходніх чыпаў у Расію абыход санкцыяў вы пішаце, што кампаніі выручылі больш за 2,5 мільёны долараў. Пры гэтым вось сам Сергей Хвалько і ягоныя таксама родныя адпачываюць чамусьці не ў Расіі, а ездзяць акурат па заходніх краінах, у Грэцыю, у іншыя дзяржавы. Што гэта, калі не крывадушша прадаваць Расіі такую прадукцыю і адначасова адпачываць на захадзе, карыстацца ўсімі дабротамі заходняга свету? Ну, это якраз такі ёсць. Я з ім размаўляў, з Сергеем Хвалько, і ён сказаў мне, што ну, вот зараз яны менавіта не супрацоўнічаюць з тым жа вытворцам дронам альбо з расійскім Растелекамам. А на пытанне, ці супрацоўнічалі яны раней, ён просто ухіліўся ад адказу і пачаў адразу мне задаваць мне пытанні. Да? Он кажа, а чаму вы вот не патэлефануеце, напрыклад, амерыканскім вытворцам мікрасхемы, у іх не спытаеце, як это іхнія мікрасхемы трапляюць у Расію ў абыход санкцый. Я яму сказаў, што ну, мы накіравалі запыт розным вытворцам і атрымалі ад іх адказ. Яны кажуць, што наўпрост як бы з вамі яны не супрацоўнічалі, я не ведаю, это правда ці не, да? Але як бы у той жа час яны кажуць, што яны ведаюць пра тое, што мікрасхемы яны трапляюць у абыход санкцый праз розных пасярэднікаў, да? Там можа амерыканцы прадалі свае мікрасхемы якой-нибудь там еўрапейскай кампаніі альбо там амерыканскай кампаніі, гэтая кампанія прадала там сваю прадукцыю там гаnkонгскай кампаніі, гэта гаnkонгская кампанія прадала турэцкай, і далей як бы праз ланцужок гэтых розных кампаній мікрасхемы у выніку трапляюць у Расію. Ну і от ён таксама такую інфармацыю цікавую распавёў, мы яе не публікавалі ў тэксце, але тым не менш ён сказаў, што вот яны супрацоўнічаюць, напрыклад, з буйным вытворцам прыцэлаў, да? Кампаніяй, якая таксама знаходзіцца ў краінах Балтыі, у Літве, калі я не памыляюся, і уладальнікі гэтай кампаніі беларусы. Пра гэта таксама рабілі расследаванне нашы калегі з ЛРТ, Yukon Optics, здаецца, кампанія называецца. Ён кажа, што а што вы вот у Yukon Optics типа не запытаеце, іх же прыцэлы выкарыстоўваюцца як узброенымі сіламі Украіны, так і узброенымі сіламі Расіі, то бок яны трапляюць і туды, і туды. Я кажу, ну я ж вам тэлефаную, а не ім, як бы з вами размаўляю. Ну і ён так вот рознымі шляхамі просто ухіляўся ад адказа, потым сказаў, што ну вот вам трэба сенсацыя і гэтак далей, у мяне тут людзі працуюць на прадпрыемстве, вот выйдзе ваше расследаванне, што прадпрыемства закрыюць, куды гэтыя людзі пойдуць і гэтак далей. То бок, ну такая ў яго была аргументацыя на мае пытанні. Тут яшчэ адна, канешне, акалічнасць, што і Крэмль, і агулам таксама ўсе гэтыя рэжымы так нібыта ненавідзяць Захад, але для здзяйснення ўласнай агрэсіі вымушаныя неяк імпартаваць заходнія тэхналогіі нелегальна. Вось і паказчык, дзе свабоднае грамадства можа зрабіць добрую тэхналогію, а дзе няволя, якія ёсць вынікі. Алеся Рашевіч, журналіст Бюро Медыя, быў з намі на сувязі, размаўлялі пра расследаванне наконт таго, як беларускія бізнэсоўцы дапамагаюць Расіі весці крывавую вайну, пастаўляючы заходнія чыпы. Сёння рысь у чырвонай кнізе Беларусі. На лета рыхтуецца новае выданне спісу відаў, што застаюцца пад аховай. У ім гэтаму вялікаму дзікаму кату, таксама як і зубру, мязвезю ды барсуку пагражае зніжэнне ахоўнага статусу. Ціснуць тут найперш паляўнічыя. Тым часам малых рысянятаў заўважылі на трасе пад Жыткавічамі. Кацяняты рысі. Без каментара. Спадарства, калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш YouTube-канал Белсат Ньюс, стаўце ўпадабанні і каментуйце. Волі і міру вам!